Добрый день. Меня зовут Ганна Янкута, и я письменница. Я написала 2 книги для детей. «Кот Шпрот и таямница атракцыёнаў» и «Кот Шпрот и зніклы мышамабіль». А вось герой гэтай кнігі, Кот Шпрот. Яго, а таксама іншыя ілюстрацыі з кнігі намалявала мастачка Лілія Давыдоўская, а кнігі выйшлі ў выдавецтве Янушкевіч. Вы можете побачыць, што ў кнізе ён з вусамі, а тут без вусаў. Гэта ўсё таму, што яго скрала маё кацяня і трошачкі пашкуматала. Дзеянне кнігі пра атракцыёны адбываецца ў парку чалюскінцаў, а дзеянне кнігі пра зніклы мышамабіль у батанічным садзе. І тут нават ёсць карта батанічнага сада, вы можете яе паглядзець. Зараз для праекта «100 сказак» я прачытаю вам пачатак гэтай кнігі пра 3 мышак-вынаходніц, якія якраз і вынайшлі мышамабіль. Вы можете паглядзець тут іх. Вось гэтую мышку завуць Іда, гэтую мышку завуць Ліда, а гэтую мышку завуць Піп. Пачынаем. Калі ранняй вясной ісці праз батанічны сад, навокал чуецца шамаценне зморшчаных леташніх лістоў. Вецер уздымае іх і гоніць па сцежках, ды так, што лісты пачынаюць нагадваць шэрых мышэй. Але сярод падобных на мышэй леташніх лісцікаў, што коцяцца цяпер па сцяжынках, ёсць адна сапраўдная мыш. Яе завуць Іда. Іда спяшаецца дадому і стараецца не трапіць на вочы нікому з супрацоўнікаў батанічнага саду. А вы, дарэчы, былі ў батанічным садзе? Калі не, абавязкова схадзіце як-небудзь туды з бацькамі, там вельмі цудоўна. Дык вось, мышка Іда хутка перабірае лапкамі, час ад часу спыняецца, аглядаецца, ці не з'явіўся хто побач. І потым зноў стрымгалоў бяжыць да вялікіх елак. За гэтымі елкамі, у зарасніку горнай сасны, хаваецца мышыны дамок. Калі Іда ўжо дабегла да дзвярэй і пераводзіла наган куды іх, з дамка выйшла яе суседка, высокая мыш у круглых акулярах. Гэтую мыш завуць Ліда, і яна якраз выпраўлялася на пошукі сяброўкі. Не даўшы Ідзе аддыхацца, Ліда строга спытала: «Дзе ты была? Мы хваляваліся». «Ды што са мной магло здарыцца?» — адмахнулася Іда. «Пакуль у садзе амаль нікога няма». Мышы шмыгнулі ў дамок, спусціліся па лесвіцы, мінулі пакой, загрувашчаны дэталямі для будучых вынаходак, і зайшлі ў вялікую гасцёўню, дзе стаяла абсталяванне для навуковых і тэхнічных эксперыментаў. «Тэарэтычна ты магла хаця б папярэдзіць», — працягвала бурчаць Ліда. «Ты ж ведаеш, выходзіць з дамка ў дзень небяспечна, асабліва калі свеціць такое сонца, і любую мыш лёгка заўважыць нават здалёк». «Я ж толькі на хвілінку», — пачала апраўдвацца Іда. Яна лічыла сябе вельмі самастойнай, хоць і разумела, што з сяброўкамі так нельга. Ёй зрабілася крышку сорамна. «Хацела зірнуць, ці не вылезла дзе-небудзь між дрэў кветка пад белу. Я ж яшчэ ніколі не знаходзіла яе першай і не абвяшчала пачатак вясны. А вы ведаеце, што гэта за кветка пад бел? Калі не, пашукайце ў інтэрнэце. Гэта толькі ў людзей пачаткам вясны лічыцца 1 сакавіка. А вось насельнікі батанічнага саду календарам не давяраюць. Тут вясна пачынаецца тады, калі хтосьці з мышэй, птушак ці вавёрак знаходзіць першую жоўтую кветку, якая называецца падбел. У гонар знаходкі ладзіцца вялікае баляванне. Жыхары і жыхаркі батанічнага саду і яго ваколіц збіраюцца каля аранжарэі, каб адзначыць свята вясны. Усе частуюць адно аднаго хатнімі пірагамі і прыхаванымі з восені арэшкамі, спяваюць і танцуюць, спаборнічаюць у бегу на выперадкі і робяць мноства іншых прыемных пасля доўгіх халадоў рэчаў. «Ой, для падбелу яшчэ рана», — адгукнулася 3-я мыш на імя Піп, якая выйшла да суседак са свайго пакойчыка. «Менавіта», — падтрымала яе Ліда. «Паводле маіх разлікаў ён мусіць цвісці не раней, чым праз 3 тыдні. А дакладней, праз 2 тыдні і 5 дзён. Я ўважліва сачу за тэмпературай паветра, а вопыт шматгадовых назіранняў. Але з часам здараюцца незвычайныя рэчы», — перабіла яе Іда. «Помніце, некалькі гадоў таму падбел з'явіўся нашмат раней, чым мы чакалі. Але тады было нават халадней». «У прыродзе ўсё мусіць ісці сваім ходам», — упэўнена сказала Ліда. Але Іда яе ўжо не слухала. Прагаладаўшыся пасля вылазкі, яна шнарыла ў шафе і шукала што-небудзь смачнае. Раптам яе позірк упаў на кардонку, якой учора на паліцы не было. З кардонкі тырчаў скручаны ў трубачку ватман. «Ой, што гэта такое?» — здзівілася Іда. Піп пачырванела і падбегла да шафы. «Гэта маё. Вось, значыць, куды я яе паставіла. Цэлы дзень шукаю». Яна выцягнула з кардонкі ватман, разгарнула яго і засяроджана ўгледзелася ў накрэслены там чарцёж. Ватман — гэта такі вялікі аркуш, і вось на гэтай карцінцы вы можаце пабачыць, як на ватмане мышка Піп намалявала чарцёж мышамабіля. «Учора я пачала прыдумляць новы рухавік для машыны. Нам жа трэба машына, праўда? Каб ездзіць на возера і ў іншыя далёкія закуткі саду.
Але потым мы зладзілі вясновую прыборку, і я зусім забылася, куды гэтую кардонку паставіла. «А ну, покажи», – скамандавала Іда. Піп падала ёй чарцёж. Я подумала, што пакуль сюды ходзіць няшмат людзей, мы можам сабраць гэты аўтамабіль. «Мышамабіль!» – выкрыкнула Іда. І выпрабаваць яго ў садзе пры дзённым святле. Напрыклад, раніцай, пакуль тут нікога няма. А потым знайсці для яго хованку і ездзіць па начах у госці, да чарапашак ці яшчэ да кагосьці. «Цікавая ідэя», – задуменна прамовіла Іда, углядаючыся ў чарцёж. «Ты ж зможаш зрабіць разлікі, Ліда?» «Тэарэтычна змагу», – адгукнулася Ліда. «Вось толькі дзе ўзяць усе патрэбныя матэрыялы?» – спытала Піп. «Спакойна», – сказала Іда. «З таго, што людзі ў ваколіцах выкідаюць у сметніцы, я збяру не тое, што мышамабіль, а нават самалёт». «Самалёт, напрыклад, не збярэш», – запярэчыла Ліда і паправіла на носе акуляры. «А вось нешта прасцейшае». У вачах Іды бліснуў агеньчык, быццам яна зараз жа гатовая пайсці ў заклад і ўзяцца за збіранне самалёта. Але насамрэч яна думала пра іншае. Здаецца, сёння па дарозе дадому я бачыла некалькі пластыкавых бутэлек. Яны нам спатрэбяцца. І ўжо хацела бегчы да сметніц, але сяброўкі яе спынілі. «Пачакай, сходзіш уночы», – сказала Ліда. «Калі ты зараз пацягнеш сюды пластыкавую бутэльку, нехта дакладна цябе ўбачыць». «А раптам забяруць», – не сунімалася Іда. «Ды каму апроч нас гэтае смецце трэба?» – спытала Піп. «Ну добра», – неахвотна пагадзілася Іда. І сяброўкі пачалі захоплена абмяркоўваць будучы мышамабіль. Калі яны дамовіліся, з чаго ён будзе складацца, Ліда прынесла са свайго пакоя блакнот і пачала ў ім нешта крэмзаць. Час ад часу яна спынялася і складала ў галаве розныя лікі. Яна ўмела складаць у галаве лікі, і сяброўкі вельмі ёй зайздросцілі. Іда ў гэты час капалася ў шафе, шукала патрэбныя інструменты і правярала, ці не паржавелі яны за зіму. Яна ўжо і забылася, што прыбегла з прагулкі галодная і не паспела нічога з'есці. А Піп з летуценным выглядам сядзела ля акна і ўяўляла, як мышамабіль набірае хуткасць і вязе іх трох, а можа яшчэ каго за кампанію, на іншы бок батанічнага саду. Напрыклад, у аранжарэю да чарапашак, або нават да лебядзінага возера. Ну і заадно думала пра тое, як мусіць працаваць тармазы. А ў гэты момант на суседні вяз апусціўся дзяцел Тук. Ці бачылі вы калі-небудзь такое дрэва, вяз? Калі не, папрасіце, каб бацькі падчас якой-небудзь прагулкі вам яго паказалі. Дык вось, дзяцел Тук знайшоў самую вялікую галіну, сеў на яе і паклаў побач вузельчык з рэчамі. Трошкі адпачыўшы, дзяцел некалькі разоў абляцеў дрэва і вывучыў яго спярша зверху, а потым з усіх бакоў. Ён быў не тутэйшы і шукаў новае жытло. «А тут, здаецца, нават нічога», – сказаў ён сам сабе. Вось, вы можаце паглядзець, як выглядае дзяцел Тук. Чужых дуплаў і гнёздаў побач не аказалася, таму Тук вырашыў, што на гэтым вязе ён нікому не перашкодзіць. І адразу ж пачаў уладкоўвацца. А калі уладкаваўся, то паляцеў нешта шукаць. Дык вось, што шукаў дзяцел Тук? Якую ролю ў гэтай гісторыі адыгрывае Коч-Прот і яго сябры, а таксама што здарылася з мышамабілем, вы даведаецеся, калі прачытаеце кнігу «Коч-Прот і зніклы мышамабіль». А вот, уласна, і маё кацяня, якое спрабавала ўвесь час залезці ў кадр.